Усім прывітанне і з вами зноўку Зміцер Лукашук, нягледзячы на даволі позні час, нязвыклы, але мы працягваем працаваць і працягваем вам даносіць апошнія падзеі і навіны в Беларусі і вакол яе. Працягнем мы размову з гісторыкам Ігорам Мельнікавым. Добрый дзень, Ігор. Прывітанне. Ну што ж, сёння ў нас чацверг, 16 верасня, і ўжо заўтра, 17 верасня, уся Беларусь па адмашцы ідэолагаў з адміністрацыі прэзідэнта сальёцца в экстазе, як кажуць, святкавання Дня народнага адзінства. І ўсё ж такі, 17 верасня, што гэта за дзень? Безумоўна, усе мы, беларусы, ведаем, што адбылося ў гэты дзень, з падручнікаў вывучалі ўсё гэта яшчэ ў школе. Ну, хто больш, хто менш вывучаў, але дата знаёмая. Тым не менш, на ваш погляд, 17 верасня, што адбылося? Я маю на ўвазе, ідуць спрэчкі пра тое, што адны кажуць, што вось гэта было уз'яднанне беларускага народа, іншыя кажуць, што гэта было захоп у палон беларусаў НКУСам. Добра вы паставілі пытанне насамрэч, але ж я вам скажу, што сапраўды я гэтай датай і ўвогуле падзеямі верасня 39-го года жыву апошні час, доўгі час, не кажучы пра гэты год, які мы все цяжка перажылі. І, канешне, гэтая дата, яна лёсавызначальная ў гісторыі нашай Беларусі. Разам з тым, я з вамі не пагаджуся, што ўсе мы ведаем, што такое 17 верасня, таму што, на вялікі жаль, людзі не ведаюць, што было ў верасні 39-го года, нават 1 верасня, што адбывалася на нашай тэрыторыі ў перыяд, напрыклад, з 1 па 14 ці 15 верасня, якія баі адбываліся паміж войскам польскім і немцамі на тэрыторыі паўночна-ўсходніх ваяводстваў Другой Рэчы Паспалітай, што папярэджвала менавіта вось ці вызвольны паход, ці ўварванне Чырвонай арміі на тэрыторыю заходняй Беларусі. Ну і зразумела, геапалітыку ўвогуле мала хто ведае. Гэта, канешне, гісторыкі, гэта, канешне, там адмыслоўцы, нейкія краязнаўцы, а збольшага людзей спыніць там у Бабруйску, Магілёве ці нават дзесьці ў глыбокім валоджанні і спытаць, у лепшым выпадку накіруюць на вуліцу 17 верасня. Гэта на захадзе, а на ўсходзе. І вось насамрэч адсутнасць ведаў, адсутнасць такой цэласнай пазіцыі беларускага грамадства наконт гэтай даты і стварыла вось гэтыя цяжкія ўмовы дзеля таго, каб сёння гэтая дата стала такім элементам нейкага свайго чыну гандлю, але з другога боку ідэалагічнай зброі вось у гэтых палітычных сучасных ужо гульнях. Што было 17 верасня, я лічу, што гэта адна з лёсавызначальных дат у гісторыі Беларусі, паўтаруся. Без гэтай даты не было б сёння Беларусі, бо ўсход быў бы русіфікаваны і стаў бы часткай РСФСР. Да гэтага ўсё ішло, беларусізацыя звёрнута, рэпрэсіі адбыліся і працягваліся. Знішчыць нацыянальнасць, нацыянальную эліту і ўсё, і, калі ласка, вось тебе шлях у РСФСР. Захад, на вялікі жаль, за памылак Другой Рэчы Паспалітай і ўлад у тым ліку таксама не меў нацыянальных перспектыў. Таксама былі кепскія перспектывы паланізацыі і вось, канешне, не адбылося б 17 верасня, не было б сёння Беларусі. Але гэта была фактычная вайна. 17 верасня 39-го года Савецкі Саюз уступіў у Другую сусветную вайну, хаця ім пашчасціла. Ні Польша, ні заходнія хаўруснікі не аб'явілі вайну Сталіну. А другі момант вельмі важны, гэта тое, што Я заўважу, выбачайце, што перабіваю, што фактычна 17 верасня Савецкі Саюз уступіў у Другую сусветную вайну на баку нацысцкай Германіі. Я зноў-такі тут не зусім з вамі згодны, таму што гэты хаўрус быў, але ж Сталін гуляў за сябе і перш за ўсё за сябе. Ён атрымаў хаўрусніка заходняга, але разам з тым, канешне, они былі хаўруснікамі, атрымліваецца, і дзелілі гэтую тэрыторыю, але ж гуляў ён перш за ўсё па сваім геапалітычным сцэнарыі. Разам з тым, Савецкі Саюз парушыў вялікую колькасць міжнародных дамоў,
перш за ўсё міжнародныя дамовы паміж Польшай і Савецкім Саюзам, рыжскую мірную дамову, дамову аб неагрэсіі, там пратаколы розныя. І тое, што адбывалася ў перыяд 17 верасня там па кастрычнік, ну вось гэта фактычная вайна, вельмі цяжкая, вельмі жорсткая, бо гэта не толькі абарона горадні, гэта стражніцы корпуса аховы памежжа, гэта баявыя дзеянні. Разам з тым, гэта чаканне уз'яднання, якое, ну, з аднаго боку, магчыма, наступіла у Беластоку, але з другого боку мяжу саветы трымалі да 41-го года. І ўсё гэта неадназначна. І уж тым больш грамадства проста не ведае гэтых нюансаў. А вось сказалі яму падручніку ці там на мітынгу, што вось мы ўз'ядналіся і трэба гэта адзначыць. Ну, пайдуць, будуць тут адзначаць. А што? Думаю, што не разумеюць. Давайте мы про гэтыя нюансы крыху пазней. Зараз, дарэчы, вось цікавыя каментары нам пишуць, не прочитаю правильно. Ника, Opera Studio. Эта дата неверная и название тоже неверное. Это день воссоединения, правильная дата 12 ноября 1939 года, когда на внеочередной сессии Верховного Совета Западная Беларусь была принята в состав БССР. Ну, Ну, Змейцер, я пісаў недавно артыкул наконт таго, як у Савецкай Беларусі паслявоенны час азначалася, вам, дарэчы, дасылаў спасылку, азначалася дата ўз'яднання. І сапраўды яна гуляла туды-сюды. І нават на ўсебеларускім народным сходзе прапаноўвалось некалькі даты, там мы памятаем, што галасаванне прапанавалася 17 верасня і лістапад і гэтак далей. Так вось, гэта ўсё да беларускай гісторыі мае апасрэдаваны чыннік. Гэтыя даты гуляліся ў Крымле. Іх выкарыстоўвалі. Іх, напрыклад, пасля другой сусветнай вайны 17 верасня і парад у 46-м годзе, і нейкія там 6-49 год, зноў-такі гадавіна 10 гэтага ўсяго, і зноў-такі нейкія мерапрыемствы вялікія і выставы. А потым прапаноўваецца нешта іншае. Вось давайте там сапраўды лістапад узгадаем. Вось давайте не будзем палякаў народных турбаваць, которые нашы ўжо суседзі добрыя. І гэта гульня ідзе па датах, гульня ідзе па гісторыі, а людзі як не разумелі значэнне вось менавіта падзей 17 верасня, калі фактычна гэтая тэрыторыя ўвайшла ў склад БССР. Потым заканадаўча яе прызналі, але прызналі зноў-такі захаваўшыся зонай загароды, той самай межы, пра якую я з самага пачатку казаў. І сёння вось людзі наўрад ці будуць нешта ведаць пра усход у Беластоку, ці там прыняцце гэтых Верховным Советом СССР і Верховным Советом БССР, прыняцце тэрыторыі Заходняй Беларусі ў склад БССР і Савецкага Саюза адпаведна. Таму ўжо калі 17 верасня, то сапраўды хоць прынамсі пра 17 верасня трэба расказаць і зразумець. Спадар Ігор, вось, дарэчы, дзякуючы вам і вашым кнігам, я даведаўся, што да 41-го года, там, ці нават пазней, уже не памятаю, было фактычна ў Беларусі две мяжы, вот две контрольно-пропускныя паласы. Старая, якая была яшчэ вось паміж заходняй і ўсходняй Беларусю, і пасля гэтага так званага вызвалення яна засталася, і стала вот мяжа, якая потым вот у нас і ёсць. Ці не азначае гэта, што нават даяднаўшы заходнюю Беларусь да ўсходняй, за сваіх западэнцаў, так бы мовіць, не лічылі? Цалкам слушнае пытанне. Я вось з сабой прынёс, як я кажу, кніжкі, гэта ўжо такі гістарычныя, архіўныя, можна сказаць. Заходняя беларуская Атлантыда — это першыя мае кнігі, а таксама побач вось на польскай мове 20-я пехотная дывізія. Кнігі, якія расказваюць, у тым ліку тое, як адбываўся гэты працэс уз'яднання, і гэтыя дзве мяжы, якія бальшавікі пакінулі дзеля таго, каб саветызаваць гэтую самую заходнюю Беларусь, там заходнія обласці БССР, як они сталі называцца ўжо там 40-м годзе. Ситуация была такая, что у Москве разумелі, што заходняя Беларусь, былыя паўночна-ўсходнія воеводствы другой Рэчы Паспалітай, гэта не савецкія тэрыторыі. Там 14 дзён ідзе вайна, а людзі не ведаюць, што такое дэфіцыт. А ўвесь час людзі, калі чырвоная армія прыйшла, то ёсць гэтыя здымкі, як яны здзіўленыя глядзяць на гэтых добра апранутых жыхароў Вільні, Валожына, там Ракавы і гэтак далей. Ім прапаганда расказвала, што там беднасць, што там кепска, што там усё зусім не так, як трэба.
А вось яны бачаць трошкі іншы выгляд гэтага ўсяго. Ну І так, про гэтых антысавецкія элементы польскія таксама там былі, і таму і вайскова-палітычным сэнсе, эканамічным сэнсе ім трэба было прыраўняць заходнюю Беларусь да БССР. Гэта было, дарэчы, з прыбалтыйскімі краінамі Балтыі. Там таксама гэтую даваенную мяжу пакінулі. Гэта было ў стасунку паміж УССР і заходняй Украінай. Гэта было таксама паміж Бесарабіяй і Малдаўскай ССР. Они трымалі гэтую зону загароды як такую штучную мяжу. Але ў 41-м годзе яна апынулася фактычна лініі фронта. Там рыхтавалі якраз у сваёй новай кнізе на чэрвень 41-га спыніць на старой мяжы. Я якраз опісваю гэтыя баі на той старой мяжы. І тады вайскоўцы, камандзіры савецкія пісалі абяспечыць вывод часцей падраздзяленняў з заходняй Беларусі на тэрыторыю БССР. 2 гады ўжо аб'яднаная БССР, здаецца, а яны не з памылкі пішуць, они пішуць так, каб гэтую дакументальную номенклатуру зразумелі те, хто будуць атрымліваць гэты самы загад з тэрыторыі заходняй Беларусі вывесці на тэрыторыі БССР, на тэрыторыю БССР выдаць фураж і гэтак далей, гэтак далей. То есть яны яшчэ, там Павлаў, здаецца, гэта камандуючы заходнім фронтам, яшчэ тады заходні акруг, а потым заходні фронт апісвае гэта. Ну то як? Пра што мы кажам? Вось яна фактычная мяжа. І плюс паехаць, напрыклад, з Валожына ў Менск можна толькі, калі ў цябе дазволенку з міліцыі. Ці з Менску едуць, напрыклад, партчыноўнікі. Той же самы Несвіж, каб забраць панскае барахло, а потым прадаць яго на базары ў Менску. Пра гэта людзі пішуць у сваіх самых справаздачах, потым НКУС гэта ўсё збірае і потым людзей арыштоўваюць. Што вось, аднак неадназначнае ўспрыняцце гэтых падзей у БССР. Нават тады, вось у верасні 39-го года. Вяртаючыся да кніг, я просто скажу, што кніжкі не просто так. Я сёння атрымаў вялікую колькасць смс-аў, месседжаў, розных мейлаў, дзе людзі пытаюць, дзе можна атрымаць веды па гэтым падзеям, таму што тое, што друкуе афіцыйная прапаганда, ну гэта нагадвае 20-30-е гады. А мы хацім аб'ектыўныя факты па гісторыі міжваеннага часу і па гісторыі менавіта верасня 39-го года. Вось, калі ласка, тая самая заходняя беларуская Атлантыда, 3 часткі пра гісторыю даваеннай савецка-польскай мяжы, кніжка вось хоць на польскай мове, да, на 20-я дывізія, яе можна ў Польшу набыць. Пра нашу беларускую 20-ю дывізію войска польская, якая змагалася пад Млавай. То ўсё элементы той самай гісторыі міжваеннага часу, пра якую варта расказваць у сённяшнім кантэксце. Ну так, про тое, як галадранцы з Расійскай Федэрацыі ў складзе Чырвонай арміі прыходзілі ратаваць ад голаду заходнюю Беларусь, мы яшчэ чыталі ў свой час у Сергея Пішецкага у запісках афіцэра Чырвонай арміі. Можна, конечно, з усмешкай ставіцца, але агульны дух і атмасферу, і як яно ўсё было у мастацкай форме, ўсё ж таки ён перадаў. Я вось зараз да іншага. Вельмі шмат зараз з боку розных вось прапагандыстаў і ідэолагаў ідзе апроч непраўдзівай інфармацыі, але і наездаў, скажем так, на вас у тым ліку, на чалавека, які хоча расказаць праўду пра тыя падзеі, што, маўляў, што ён там сядзіць на польскіх грантах і зараз нам раскажа пра тое, як на заходняй Беларусі там усе сяляне дзверы і вароты калбасамі падвязвалі, а як тут на ўсходняй Беларусі ўсё было дрэнна. Але ўсё ж такі, вот тая сітуацыя, калі прыходзяць, захопліваюць, ну, вызваляюць, называюць, але потым пачынаюцца чысткі, раскулачванне, расстрэлы, гулагі, дэпартацыі, ўсё гэта далей. Гэта што? Працавала на яднанне беларускага народу, нават пры ўсім лёсавызначальнасці самой гэтай падзеі. Я вось вам скажу, што сённяшнія ідэолагі робяць вялікую памылку у тым, што яны робяць акцэнт толькі на негатыве, напрыклад, на заходняй Беларусі. Пры гэтым яны ні слова не кажуць пра БССР. Альбо калі кажуць пра БССР, то толькі калектывізацыя, індустрыялізацыя, як з той агіткі з газеты «Праўда», і больш нічога. Насамрэч, трэба ўсё параўноўваць. І калі параўноўваеш, тады ўсё вымалёўваецца. Канешне, трэба расказваць пра жудаснае месца ізаляцыі ў Бярозе Картузскай. Але ў гэты час існуе гулаг, дзе людзі просто згінаюць, іх там вельмі вялікая колькасць. Беларусі просто едуць у гэтую Сібір, у гэтыя лагеры, і просто пра них ўжо нічога не ведаем. Дарэчы, я вас пераб'ю, просто акурат вот на гэтую тэму адзін з каментароў
За ўвесь час існавання крывавага канцлагера ў Берозе Картузскай там загінуў адзін беларус. У параўнанні з ноччу расстраляных паэтаў БССР і гулагам гэта пыль. Ну, не пыль, Не конечно. пыль, там вельмі цяжкія былі ўмовы, але зараз ідзе проста банальная маніпуляцыя. Учора быў, напрыклад, на БТ чарговая частка фільма «Рубеж», яны там здымалі, і вось што мне спадабалася з аднаго боку, яны паказваюць жудасныя там фашысцкія мучэнні ў Бярозе Картузскай, і раптам пачынаецца другая сусветная вайна, і аўтар фільма, відаць, чуе, што я казаў, там пісаў на Фейсбуку пра нацысцкія бамбардзіроўкі Баранавічаў, Берасця, і паўтараецца слова ў слова. Не кажуць, канешне, што гісторык Ігар Мельнікаў пра гэта піша, але ж паўтараюць гэтыя моманты, што вось бамбардзіроўкі і тысячы беларусаў у шыхтах войска польскага ідуць змагацца. Нават у такой сітуацыі, калі яны вымушаны гуляць у гэтых рамках ідэалогіі, яны ўсё роўна аб'ектыўныя факты шукаюць і пытаюцца, прынамсі, і паказваюць іх, таму што без іх нікуды. Таму што вось яна, гістарычная праўда, якая ёсць. Парадокс, але ж калі ў Беларусі адбываліся рэпрэсіі 37-38 года, польская паліцыя, арыштоўваючы тых самых дзеючаў камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, па сутнасці іх ратавала. Ратавала ім жыццё ў тым сэнсе, што так, ім там вельмі жорстка было ў тых турмах, у тым, не дай Божа, лагера Берозе Картузскай, але яны выжылі. Той же самы Прытыцкі не быў расстраляны, атрымаў пажыццёвае зняволенне, потым выйшаў і зрабіў сябе вялікую кар'еру ў БССР. А што было б, калі б он 37 годзе перайшоў мяжу? Хутчэй за ўсё ў курапатах, а не на маскоўскіх могілках ляжаў бы і ў безыменных магілах. І гэта парадокс. Самі паліцыянты смяяліся польскія, што вось ваш Сталін вас там пад нож пусціў. А людзі не верылі, камуністы заходнія, яны не верылі, што такое адбываецца. Яны думалі, што это польская панская прапаганда. Тарашкевіча, калі абмянялі ў 34 годзе, ці там 32-м, 34-м, фактом, што калі яго абмянялі дома, калі на 38 годзе яго расстралялі, дома жонка ў Радашковічах не паверыла, думала, што это пілсудчыкаўская прапаганда. І насамрэч, калі ўжо прыйшлі да яе пасля 39-го года анкусаўцы, то ўжо мясцовыя не далі магчымасці арыштаваць, сказалі, да это хорошая жанчына, і не трэба кранаць. Но тады яна толькі зразумела, што вось адбываецца. Насамрэч, яна не магла паверыць, што маглі Тарашкевіча знішчыць, таго, якога тут на руках, тут нішчылі, а там на руках нібы павінны насіць. І гэта трагедыя вялікая. А вяртаючыся да нашай ідэалогіі сённяшняй, вялікі жаль, я гэты момант моцна зараз характарызую. 17 верасня не з'явілася проста так, бо гэта вельмі моцны момант. У Беларусі, сучаснай Беларусі, дзяржаўная ідэалогія не звяртала ўвагу на гэтую дату. 19-й год, 2 гады таму, 17 верасня я адчыняю мяжу, была пад Мінскам выставу. Мы пра гэта таксама рабілі эфір. Запрашаю чыноўнікаў, запрашаю памежнікаў. Рэакцыя ніякай з дзяржаўнага боку. 80 год з моманту пачатку Другой сусветнай вайны, 80 год з моманту уз'яднання ці далучэння Заходняй Беларусі. Рэакцыі няма. Але у прарасійскіх сайтах, у расійскіх сайтах увесь час ідзе інфармацыя. Трэба рабіць свята 17 верасня беларусам. Трэба ўзгадаць гэтых паноў, як мы іх там скінулі і знішчылі. Гэты момант я заўважу адразу прапісваў. Гэта небяспека існуе, і не дай Божа яе потым рэалізуюць. Прыйшоў час, і зараз ужо Расія рэалізуе гэта і падкідывае, гуляючы на антыпольскасці сённяшніх беларускіх улад, робячы гэтае свята, робячы гэты антыпольскі і ўвогуле антыбеларускі акт у нейкім сэнсе, таму што справа ў тым, што 17 верасня не антыбеларуская, канешне, але 17 верасня гэта той гістарычны сюжэт, які не аб'ядноўвае, а раз'ядноўвае народы, не толькі там беларусаў, палякаў, а іншыя народы таксама. Але справа ў тым, што, напрыклад, паміж украінцамі і палякамі ёсць вялікая праблема, гэта валынская рызня 43-го года. На гэтым таксама, дарэчы, гуляецца расійская прапаганда. У Беларусі такіх тэм не было. І зараз паўтараць праблему, ствараць штучна праблему і паўтараць міфы, якія стварала савецкая бальшавіцкая прапаганда з 20-30-х гадоў, нават не машэраўская, бо пра Машэраве там не ўзгадывалі гэтага. А вось гэта так рабіць тапорна і падстаўляць Беларусь яе гісторыю, это вялікая стратэгічная памылка. Дарэчы, вы тут, я адкрыю невялікі сакрэт. Да пачатку эфіра мы тут размаўлялі з Ігарам, і ён прамовіў, вот я чакаў гэтай даты, і
не чакаў, што такую падлянку беларускі рэжым ўсё ж такі з нагоды гэтай даты зробіць. Вы менавіта пра вот гэтыя іх дзеянні назвалі такой падлянкай. Ам, ну, грубо вы сказалі, але ж насамрэч блізка да таго, што я меў сэнс. Тут момант такі, што я сапраўды тое, што я рабіў дзеля таго, каб не дзеля таго, каб пераглядзець межы, не дзеля таго, каб, не дай Божа, не вярнуць рыжскую мяжу пад Менск, а дзеля таго, каб нашае грамадства ведала гэтую гісторыю, разумела гэтую трагедыю і каб памежнікі сённяшнія беларускія разумелі, што 17 верасня іх калегі ў зеленых фуражках штурмавалі польскія стражніцы, былі баі, былі страты з двух бакоў. Я гэта рабіў дзеля таго, каб беларусы сённяшнія разумелі, што у Сталіна не стаяла задача аб'яднаць беларусаў. У Сталіна стаяла задача зрабіць мировую сусветную рэвалюцыю і руками Сталіна і руками Гітлера і заходніх гэтых дэмакратый так званых выцягнуць сябе бонусы і гэтак далей. Таму Вільня пайшла ў Літву, таму Беласток пасля вайны пайшоў у Польшу, таму Хрушчоў ледзь не атрымаў тэрыторыю аж па Новагрудак. Гэта ўсё насамрэч чудасныя моманты, але я дзеля гэтага і рабіў. І сёння 17 верасня гэта не можа выкарыстоўвацца, па-першае, супраць нашых суседзяў, заходніх суседзяў, у якіх так ёсць сваё разуменне гэтага, але самім беларусам варта зразумець, што адзінства на трагедыі не пабудуеш. Пабудуеш адзінства, напрыклад, на гісторыі беларусаў у войску польскім, якія пад Млавай, пад Варшавай, у Берасці, разам з палякамі, з украінцамі біліся супраць нацыстаў з першага дня Другой сусветнай вайны. Адзінства пабудуеш на трагедыі беларускіх капаўцаў, якія на стражніцы раніцы 17 верасня сустрэлі сваіх братоў з чырвонай арміі, так, яны лічылі беларусаў там таксама братамі. І вельмі часта вось мне трапляюцца дакументы, калі іх высылаюць на мяжу, і кажуць, мы сваіх страляць не будзем. Вось у немцаў будзем, а гэты ж вроде здаецца свае. А свае стралялі, свае прыходзілі, і потым гэтых паноў білі, знішчалі, бо ім, этим маладым хлопцам з БССР увялі ў галаву, што вось там жорсткі паляк, пан, які знішчае. Вось гэта я лічу стратэгічнай памылкай. Але ж зноў-такі я думаю, што і я упэўнены ў тым, што гэта нават не ініцыятыва беларускіх улад. Гэта ім падкінулі. І гэта ўсё менавіта мае радавод крэмлёўскі. Гэта ўсё адтуль ішло. Мы памятаем прамову Пуціна пра пачаткі Другой сусветнай вайны, антыеўрапейскія гэтыя прамовы. І я добра памятаю пазіцыю беларускіх улад у папярэдні час наконт 17 верасня. І так падстаўляцца не ў сэнсе таго, што рабіць свята, а ў сэнсе таго, што гэтую гісторыю супрацьстаўляць беларусам. Гэта не канструктыўна, гэта неправільна. Гэтую гісторыю варта вывучаць. Я вельмі рады таму, што, напрыклад, мае кніжкі сёння выстаўляюцца на выставах у Менску. Я літаральна перад эфірам атрымаў гэтую інфармацыю. Гэта выдатна, гэта добра, таму што гэтыя кніжкі для дзяржавы напісаны, для краіны напісаны. Не пад заказ чысці. Гэта дзеля таго, каб людзі ведалі гэтую гісторыю. Я добра памятаю бабулю з Магілёва, якая прыйшла з унукам на маю выставу ў Нацыянальным гістарычным музеі, беларусы ў войску польскім, і пачала плакаць. Я да яе падышоў, запытаў, што адбываецца. Яна кажа, я маю адукацыю вышэйшую, я чалавек, які досыць адукаваны, і я гэтага нічога не ведала. А мне ўжо там 7-10 гадоў. Я кажу, то ваш внук будзе зараз гэта ведаць. І вось гэта мне сапраўды вельмі крыўдна ўсё бачыць. А тое, што мы, канешне, маем яшчэ стасункі з нашым заходнім суседам, ну, тут вось цяжкі момант, але для мяне зараз галоўнае, каб самі беларусы зразумелі гэтую дату, зразумелі гэтыя падзеі. Ну так, ёсць вялікая розніца ўсё ж таки паміж рабіць штосьці для краіны, для дзяржавы, але гэта не значыць, што пад нейкую там рэжым, уладу там ці яшчэ што-небудзь. Я вярнуся да пачатку нашай размовы, калі вы сказалі, што, на жаль, беларусы вельмі мала ведаюць і пра гэтую дату, і пра гэтую падзею. Сёння ў мяне в эфіры Пётр Кузнецоў сказаў такую фразу, што вот паглядзіце, дзіўным чынам на гэтую дату не звярталі ніякай увагі нават у савецкія часы, калі там вот все гэтыя камуністычныя даты, яны былі важныя.
і там здавалася б важная дата для камуністаў, вот там даяднанне там кавалка зямлі там беларусаў, а свята такога як такога не было. Зараз вы сказалі пра тое стаўленне тых же самых чыноўнікаў дзяржаўных да гэтай даты буквально 2 гады таму. Калі была гадавіна, круглая гадавіна, 80 год. Да, і таксама ніякай цікавасці, ніякае такое, що там за 17 верасня. І раптам вот такое. І вот што, вот думаеце, ўсё ж таки вот можна вот так вот нейкі там, ну, пафос, назовем это так, гэтай даты, гэтай падзеі, вот так вот взять, бахнуть на галаву і ўсе адразу пранікнуцца. Ну, конечно, не. Любая дата павінна быць пераасмыслена, і нейкі плюс у гэтым ёсць. Я з самага пачатку казаў, калі пачалі нават на ўсенародным беларускім сходзе абмяркоўваць гэта, я падумаў, што прынамсі ёсць пазітыў у тым, што людзі звярнуць увагу на падзеі як верасня 39 года, так і 17 верасня, так і вось гэтага уз'яднання ці далучэння. З другога боку, паўтараюцца міфы савецкія, адбываецца маніпуляцыя вялікай колькасці фактаў. Я смяюся з таго, што мінулыя часы я рабіў экскурсіі па гэтай мяжы, я там праводзіў гэтыя лекцыі, рабіў. А вось рэакцыя дзяржавы ніякай не было. Вось здавалася б, сапраўды дата важная ў беларускай гісторыі. І зараз паказваюць у гэтых фільмах гэтых крававых польскіх жаўнераў з уніформы, которую вось мае рэканструктары, што называецца, калісьці шылі мае знаёмыя. Зараз вось яны ўжо баяцца выходзіць, а гэтую форму арендуюцца і паказваецца. Палякі хапаюцца за галаву. Я лічу, што гэта вялікая памылка, такое перакручванне гісторыі і такі паказ гэтай гісторыі. Але мне здаецца, што нават самі ідэолагі, якія гэтым займаюцца, яны не да канца не разумеюць, што адбываецца і што яны робяць. Яны да канца не прааналізавалі тое, што яны паказваюць. Чалавек расказвае ў эфіры пра Негарэла і тут жа паказвае браму ў Коласава. Называе, што вось гэта былі вароты ў Савецкі Саюз. Фактычна так, толькі не ў Коласава, а ў Негарэлым, бо Коласава было ўжо па польскім баку. І вось гэтыя нюансы яны паказвалі, што чалавек глыбока не даследаваў гэтую тэму. Так, грамадства не ведае, але ж калі мы разлічваем на тое, што мы зараз кінем вось такія штучныя веды ці там не палавінчатыя веды ў грамадства, яно гэта ўсё пераварыць і зробіць нейкую выснову, ну не зробіць яно гэтую выснову, яно будзе баяцца. Это я ўжо не беру палітыку, я не люблю палітыку і вось гэтыя ўсе моманты сучаснасці апошняга года, які мы пражылі. Але ж, канешне, адбітак на гэтую дату наклала. Калі журналіст бярэ вытрымкі з міжваенных газет і проста іх тупа перадае без кантэкста, без фактаў, без нічога. І калі не расказвае пра трагедыю тых самых членаў грамады беларускай ці камуністычнай партыі Заходняй Беларусі на тэрыторыі БССР, якія проста пайшлі пад нож. І не расказвае пра то, як Сталін ліквідаваў камуністычную партыю Заходняй Беларусі, а паказвае толькі вось герояў, якія змагаліся супраць панскай улады. Сапраўды, вось ведаеце, гэтая ўся сітуацыя з раптоўна, як з табакеркі узніклым святам і зараз танцамі з бубнам вакол яго, мне размаўляем, і мне прыгадаўся кавалак эфіра аднаго там самага геройскага і адважнага журналіста дзяржаўнага тэлебачання, які там сцяўшы зубы і сверкаючы вачыма, там цяўкаў на Егора Марціновіча і яго жонку з нагоды таго, што пачалі крытыкаваць у беларускіх СМІ вось гэтую мапу спаленых вёсак, якую зараз склала Генпракуратура. І, маўляў, а дзе вы былі, вы зараз тут цяўкаеце, а дзе вы былі, вы былі зараз у Хатыні, да, пакланіліся там ёй. Цікава, а летась, пазалетась, 3 гады таму, вось ты прыходзіў у Хатынь, пакланяўся там ёй, ці тая ж самая сітуацыя, як з гэтым 17 верасня. Раптам узгадалі. Знялі ў мяне з языка, таму што я 3 гады запар ездзіў побач з вёскай Шуняўка. Гэта не так далёка ад Хатыні, але вёска, якая была спалена. Там вельмі моцны манумент, і мяне вельмі кранала тое, што
там не было людзей. Вось я 3 гады катаўся, і ні кветак, нічога, а там жудасныя моманты. Там калодзеж, куды кідалі дзяцей, там спаленыя гэтыя хаты, і манумент нічым не саступае той самай хатыні. І вось увесь час я астанавліваўся, там ставіў знічку і ўзгадваў гэтых людзей. Адзін, з маімі сябрамі. Но не адзначалася гэта, не падкрэслівалася гэтая трагедыя. Хаця, канешне, другая сусветная вайна і Вялікая Адчынная вайна в добрым сэнсе яна ўзгадвалася ў Беларусі, але трагедыя спаленых вёсак, трагедыя гэтых карных аперацый, ну, ўсё ж такі да канца, ну, вось не высвятлялася. А сёння зноў-такі, вяртаючыся ў 30-е гады, пытаюцца, спрабуюць гэтую гісторыю, на вялікі жаль, другой сусветнай вайны, гэтых карных аперацый нацыстаў, перавесці на дзейнасць польскай паліцыі ці перавесці на дзейнасць польскіх улад. Расказваюць, што вось там перанімалі ў Дахау досвед, напрыклад, і так далей. Ну так, но не красіць гэты бяроза-картузскі ізаляцыйны цэнтр польскія ўлады. Але ж, паўтаруся, там сидзелі і украінскія нацыяналісты, і польскія апазіцыянеры, акрамя беларускіх камуністаў. І крымінальнікі ў тым ліку сидзелі. Вось той же самы Сава Дранюк, які у 39-м годзе ў верасні пайшоў забіваць польскіх грамадзян, афіцэраў, паліцыянтаў, звычайных цывільных грамадзян вёска-падзімення пад Кобраным. Вось ён сидзеў у бярозе картузскай за крымінальнае злачынства, за забойства. Вось такі факт. І гэта ўсё трэба паказваць і расказваць, і ні ў якім сэнсе не абяляць, ні памылкі ці злачынствы польскіх улад, бальшавіцкіх улад і гэтак далей. Канешне, зачыненыя школы, канешне, перспектыў беларускай мовы няма, і гэта факты, мы пра гэтыя факты заўсёды. У меня вось у гэтай кнізе, вось заходнебеларуская Атлантыда, першая частка, калі такі ёсць ідэолог Петроўскі, ну вы яго ведаеце таксама, сказаў, што быў такі гісторык Мельнікаў, які апісваў заходнебеларускую Атлантыду быццам як вось рай на зямлі. Так вось я тут яму звярнуў увагу і сказаў, калі ласка, прачытайце маю кніжку. І там ёсць артыкул, як з беларусаў рабілі палякаў. І гэта фактычна было. Там сапраўды была і паланізацыя, там сапраўды былі моманты з выездамі, калі людзі вымушаны былі на працоўную міграцыю паехаць. Але ж зноў-такі з'яўляецца пытанне, а якую перспектыву меў беларускі савецкі селянін? Працаваць за палачку трудадзень у табелі. І пашпарта не меўшы. Не меўшы пашпарта, так. Вось зараз я працую... Там до 73-го года. 73-го. І насамрэч, я зараз вось працую ў архіве, і вы ўзгадалі Сергея Пісецкага, літаральна сёння я сидзеў з яго допытамі, якраз з яго подпісамі, і чытаў яго якраз матэрыялы падчас якраз працы яго ў выведцы. Але я таксама і глядзеў допыты звычайных беларусаў, якія, напрыклад, у пачатку 30-х гадоў беглі з БССР, гэта вось Палеская вобласць, у Польшу, ратуючыся ад голода. І польскія дыпламаты пазначаюць, што вось там у раёне Мазыра, Калінкавіча адзначаюцца факты людаедства. А дзе ў нас пра гэта расказваюць, дзе ў нас пра гэта паказваюць? Гэта былі факты. Я сам ведаў, сам бачыў дакументы і пратаколы допытаў дзяцей, якія пераходзілі. Вы яшчэ скажыце, што новы падручнік па гісторыі Беларусі за 11 клас без галадамора і галакоста ён неправільны. Всё правильно, не было ничего. Подручник мне так трохи здзівіла, таму што подручник стваралі калегі з педуніверсітэта, а за адным да я сидзеў нават за адной партай 5 гадоў. Але ж, ведаеце, я разумею, што трэба працаваць. Пасля таго, калі я ўбачыў гэтыя моманты з новай адукацыйнай літаратурай, то я зразумеў, што трэба прапаноўваць польскаму інстытуту нацыянальнай памяці. Зараз мяне будуць крытыкаваць, але я ўжо да гэтага прызвычаюся. Працаваць у гэтым накірунку таксама трэба ствараць літаратуру і на беларускай мове, і на польскай мове, і распаўсюджваць яе. Бо беларусаў зараз у Польшы шмат, беларусаў шмат у Украіне, у Літве, і гэту літаратуру трэба проста праўдзіва палякі не будуць ставляць там свае факты, ім хапае свайго. Але ж насамрэч яны будуць таксама мець у гэтым плюс тым, што беларусы будуць атрымліваць еўрапейскую гісторыю і будуць ведаць гістарычную праўду. І трэба ствараць гэтыя падручнікі, гэтую літаратуру, гэтыя кнігі, таму што, ну, раней я выдаваў гэта за свае грошы, я праводзіў там нейкія краўдфандынгі, але ж зараз сітуацыя кепская. А попыт не знік. Людзі жадаюць вывучаць, жадаюць шукаць гэтую крыніцу ведаў. Можа, нават падвысіўся. На заканчэнне я, спадар Ігар, задам вам правакацыйнае пытанне. Як заўсёды. Як заўсёды, да. Доўга трымаўся, не вытрымаў. Глядзіце, вось
Нягледзячы на ўсё, пра што мы зараз сказалі, пра вось гэтыя прыйшлі з вінтоўкамі Мосіна, каго-то там расстралялі, кагосьці раскулачылі, кагосьці потым вывезлі ў Сібір, пашлі людзі па этапу. Вы тыя падзеі, тую дату назвалі ўсё ж такі для Беларусі лёсавызначальнаю. Там пра 17 верасня мы кажам, ці потым пра 12 лістапада, тут ужо неважна. Але Все ж вот таки 17 верасня. Мы зараз про да, 17 пра верасня. 17 верасня, якое заўтра тут будет азначаць. Але ўсё ж такі вот маем кроў, праз кроў, расстрэлы, рэпрэсіі, аб'яднанне і лёсавызначальную дату. Зараз мы маем 17 верасня, святочны дзень, рэпрэсіі, катаванні, выцісканні людзей за мяжу, і ўсё гэта такое. Ну, можа, потым ізноў скажуць: во, лёсавызначальная дата была, утрымалі краіну, захавалі Беларусь. Ведаеце, прайшоў толькі год пасля тых падзей, і я думаю, што вялікая колькасць людзей яшчэ не ўсведамляе, што адбылося ў той час. Я таксама маю сваё меркаванне наконт тых падзей. Я не ва ўсім падтрымліваю тое, што тады адбылося. Разам з тым, я лічу, што, канешне, дату гэтую варта памятаць, дату гэтую варта адзначаць не святам, але гістарычнымі выставамі, новымі кніжкамі. І самае галоўнае, чаго не хапае сённяшняй Беларусі, гэта беларусацэнтрычнага погляда на айчынную мінуўшчыну. І гэты беларусацэнтрычны погляд павінны фарміраваць як навукоўцы, так і само грамадства. Яно павінна імкнуцца да гэтых кніг, да гэтых выстаў, да гэтага жадання ведаць праўдзівую гісторыю, што я зараз, у прынцыпе, і бачу. А тое, што мы бачым вось гэтыя палітычна-гістарычныя гульні зараз, ну, я вялікі жаль паўтаруся, што мы зараз з'яўляемся аб'ектам гульні вялікага суседа з усходу. І на вялікі жаль, не ўсё мы можам зараз вырашаць. Разам з тым, беларусы апынуліся ў гэтых умовах, і яны павінны зараз шукаць выхаду з гэтых умоў. Праз гісторыю, і думаю, што атрымаецца гэта зрабіць. Праз праўдзівую гісторыю. Безумоўна, пагаджуся з вами. Беларусацэнтрычнасці менавіта нам не хапае. Мы павінны на гэта працаваць, а не слухаць гэтых вось, якія выскакиваюць на экран у мешкаватых мятых штанах і з мятымі іншымі часткамі цела і пачынаюць казаць: наш вялікі Пушкін, наш вялікі хто там яшчэ этот самый, и пералічваць расійскіх паэтаў і казаць: нет, я не пою оду царю, я просто вот так вот выказываюся. Ну что ж, за Беларусь я спадзяюся, што дойдуць часы, калі праўдзівая гісторыя прыйдзе да беларусаў, і беларусы будуць радыя прыняць яе. Мы радуемся таму, што мы жывем зараз у гісторыі. Это вельмі важна. Дзякуй вялікі. Ігор Мельнікаў, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і прамовы. Дату памятайце, але хадзіць і лічыць, што гэта вось такое свята, якое прапанаваў вам беларускі рэжым, ну, думаю, не варта, але выбірайце самі.